Ураджэнец Калужскай вобласці Дмітрый Аўчукоў быў прызваны на фронт у сакавіку 43-го, а 30 верасня загінуў пры вызваленні вёскі Цуруха. Яму было 34 гады. Доўгі час пра чырвонаармейца не было ніякіх звестак, і толькі нядаўна родныя даведаліся пра месца пахавання. Узнали мы через Малорославецкий военкомат, а потом в соцсетях, что он именно вот здесь. Решила я в том году, приехала первый раз. В этом году снова потянула сюда. Вот приехала почтить его память, что он отдал ценой своей жизни, защищал эту деревню. Праца па ўсталяванні імёнаў загінуўшых у Цярушскім сельскім савеце пастаянная. За 5 гадоў удалося вярнуць з невядомасці 22 прозвішчы. В данной братской могиле захоронено 567 воинов, в том числе Герой Советского Союза Вологин Александр Дмитриевич. Имена 22 бойцов захороненных были установлены в течение последних 5 лет. Проводится целенаправленная работа по увековечению памяти для потомков. Пошукавыя мерапрыемствы і толькі частка працы па захаванні памяці. Асаблівае значэнне мае і патрыятычнае выхаванне. На святкаванне Дня перамогі, як і звычайна, шмат моладзі. У руках удзельнікаў святочных мерапрыемстваў партрэты землякоў, якія змагаліся на фронтах Вялікай Айчыннай. Молодежь должна знать историю, что происходило, должна знать героев Беларуси. Это очень важно, считаю. Там своих, допустим, если дедушка там воевал, либо бабушка была медсестрой, то всю историю выучить хотя бы, чтобы понимать, как было тяжело все года, и стараться не допускать такого. Братская магіла не адзінае месца смутку ў вёсцы Церуха. Побач знак усталяваны ў памяць жыхароў вёскі, спаленых фашыстамі. Пры адступленні карнікі сагналі ў хлеў больш за 30 чалавек. Выратавацца ўдалось толькі 3. Абавязак нашчадкаў ніколі не забываць трагічныя старонкі мінулага і рабіць усё дзеля захавання міру. Крысціна Іванушкіна, Ігор Марышченка, тэлерадыёкампанія «Гомель».